Размова вялася пра нявыкрытыя і непакараныя злачынствы. Кожны па чарзе выказваў сваю думку. Палкоўнік Бантры, яго таўсманная сімпатычная жонка, Джейн Хеллер, актрыса, доктар Ллойд і нават старая міс Марпл. Быў яшчэ адзін чалавек, які сядзеў моўчкі, нічога не гаварыў, хоць быў тут самы дасведчаны ў гэтым пытанні. Сэр Генры Клітарынг, былы камісар Скотланд-Ярда, сядзеў ціха, зрэдку пагладжаў вусы і усміхаўся. Збоку здавалася, што ён думае аб нечым забаўным. «Сэр Генры», — сказала яму нарэшце місіс Бантры, «калі вы не раскажаце чаго-небудзь, я пакрыўджуся на вас. Ці так яшчэ многа непакараных злачынстваў?» Вы, місіс Бантры, пачынаеце разважаць збітымі газетнымі фразамі. Зноў Скотланд-Ярд памыліўся, і далей ідзе спіс неразгаданых таямніц, які, па праўдзе, я думаю, складае вельмі малы працэнт ад усяго цэлага, спытаўся доктар Ллойд. Але так яно і ёсць. Раскрываюцца сотні злачынстваў, а пра пакараных злачынцаў паведамляецца вельмі і вельмі рэдка. Але ж не пра гэта ідзе гаворка, праўда? Калі вы гаворыце пра нявыяўленыя і нявыкрытыя злачынствы, дык вы гаворыце пра два розныя паняцці. У першую катэгорыю ўваходзяць усе злачынствы, пра якія Скотланд-Ярд ніколі не чуў. Тыя злачынствы, пра якія нават ніхто не ведае, што яны былі ўчынены. Але, я думаю, такіх злачынстваў не вельмі многа, умяшалася ў гаворку місіс Бантры. Вы так думаеце? Сэр Генры, ці не хочаце вы сказаць, што наадварот, іх вельмі многа? Мне здаецца, дадала міс Марпл, якая сядзела паглыбленая ў свае разважанні, іх павінна быць вельмі многа. Гэта прыемная, старамодная і ціхая з выгляду бабулька выказала сваю думку нізкім, амаль ціхамірным голасам. «Паважаная міс Марпл», — звярнуўся да яе палкоўнік Бантры. «Канешне», — гаварыла далей міс Марпл, «многа ёсць яшчэ дурных людзей, а дурных, што б яны ні гаварылі, ні натварылі, рана ці позна ўсё роўна выкрыюць. Але трапляюцца сярод людзей такія, якія ўздрыгваюць ад адной толькі думкі, што яны маглі б натварыць, калі б не іх жыццёвыя прынцыпы». «Так», — сказаў сэр Генры, «многа ёсць недурных людзей, вельмі часта злачынствы выкрываюцца з-за грубай няўмелай работы, і кожны раз нехта задае сабе пытанне, а ці было б выкрыта злачынства, калі б яго разумна прадумаць і ўмела правесці». «Але гэта вельмі несур'ёзна», — выказаўся палкоўнік Бантры. «Праўда, вельмі несур'ёзна. Ці так?» «Што вы хочаце сказаць? Канешне, гэта сур'ёзна. Вы гаворыце, што ёсць яшчэ непакараныя злачынствы. Але ці так гэта? Магчыма, непакараныя законам, але прычына і вынік дзейнічаюць па-за законам. Гаварыць, што усялякае злачынства будзе пакарана, банальнасць, і тым не менш, па-мойму, нічога правільнейшага і быць не можа». «Магчыма, але гэта не так важна. Сур'ёзнасць». Ён крыху замяшаўся. Сэр Генры Клітарынг усміхнуўся. 99 чалавек з сотні, безумоўна, думаюць гэтаксама, як і вы, пачаў ён. Але ведаеце што? Не такая важная на самай справе ў жыцці вінаватасць, як важная невінаватасць. Вось гэтага ніхто не хоча разумець. «Я не разумею», — уставіла сваё слова Джейн Хеллер. «А я разумею», — сказала міс Марпл. Калі місіс Трэнт заўважыла, што ў яе прапалі сумачкі паўкроны, больш за ўсіх ад гэтага пацярпела служанка місіс Артур, якая штодзённа прыходзіла прыбіраць. Канешне, Трэнты падумалі на яе, але яны былі людзі добрыя, ведаючы, што ў служанкі вялікая сям'я і муж п'е, не захацелі ісці на крайнія меры, аднак адносіны да яе змяніліся, і яны ўжо не пакідалі на яе дом, калі ехалі куды. Гэта вельмі абражала служанку, бо і іншыя ставіліся да яе гэтаксама. А потым раптам высветлілася, што вінаватая гувернантка. Місіс Трэнт убачыла праз адчыненыя дзверы ў люстэрку.
Гэтую нечаканую з'яву, што абумоўлена непасрэднай прычынай, я назвала бы прадбачаннем. Вот што хацеў сказаць, мне здаецца, сэр Генры. Большасць людзей цікавіла толькі, хто ўзяў манету, і выявіўся чалавек, якога ніхто не падазраваў, зусім як у дэтэктыўных гісторыях. Але для місіс Артур, якая нічога не натварыла, гэта было пытаннем жыцця або смерці. Вы гэта мелі на ўвазе, сэр Генры, ці не? Так, мисс Марпл, вы вельмі дакладна перадалі маю думку. У вашым прыкладзе для той спадзёншчыцы ўсё скончылася добра. Яе невінаватасць была даказана, але некаторыя людзі могуць усё жыццё пражыць, прыдушаныя сапраўды неапраўданым падазрэннем. У вас ёсць які-небудзь канкрэтны прыклад, сэр Генры? Адразу перайшла да справы місіс Бантры. Па праўдзе кажучы, ёсць, місіс Бантры. Вельмі цікавы выпадак. У гэтай справе, як мы і меркавалі, было ўчынена злачыннае забойства, але даказаць гэта мы ніяк не маглі. Яд, мусіць, выдыхнула Джейн. Нешта такое, што не пакідае слядоў. Доктор Ллойд ажывіўся, а сэр Генры адмоўна пахітаў галавою. Не, мілая, не таямнічы яд для стрэл паўднёваамерыканскіх індзейцаў. Я б хацеў, каб гэта было нешта падобнае. Але мы сутыкнуліся з нечым больш празаічным, такім празаічным, што няма ніякай надзеі знайсці сляды злачынцы. Стары джентльмен упаў з лесвіцы і зламаў сабе карак. Адзін з тых сумных няшчасных выпадкаў, якія здараюцца кожны дзень. А што было на самай справе? Хто ведае? Паціснуў плячыма сэр Генры. Штуршок ззаду ў спіну. Кавалак аборкі ці вяроўкі, што нацягнулі пад ногі на версе лесвіцы, а потым прадбачліва адвязалі. Пра гэта мы ніколі не даведаемся. Але ж вы лічыце, што гэта не быў няшчасны выпадак. Чаму? Спытаўся доктар. Гэта даволі доўгая гісторыя, але, ну так, мы даволі ўпэўнены. Як я ўжо казаў, няма ніякіх шансаў выявіць злачынцу. Доказы слабыя, непераканаўчыя, і іх можна абвергнуць. Але ёсць і другі бок гэтай справы, і пра гэта я раскажу зараз вам. Бачыце, было 4 чалавек, якія маглі зрабіць гэты фокус. Адзін вінаваты, але астатнія 3 не вінаваты. І калі не выявіцца праўда, дык тыя 3 так і застануцца пад падазрэннем. А раскажыце лепш нам вашу доўгую гісторыю, папрасіла місіс Бантры. Урэшце, няма ніякай патрэбы рабіць яе занадта доўгай, сказаў сэр Генры. Ва ўсякім разе можна скараціць пачатак. Гаворка пойдзе пра нямецкае тайнае таварыства «Чорная рука», нешта накшталт італьянскай каморы, ці як большасць людзей уяўляе сабе гэтую камору. Сістэма шантажу і тэрарызму. Гэта арганізацыя ўтварылася адразу пасля вайны і за кароткі час значна вырасла. Яна ўчыняла ганенні, праследавала мноства людзей, даймала і карала. Улады спрабавалі напасці на след мафіі, але тайны яе старанна ахоўваліся, і амаль немагчыма было знайсці такого чалавека, які мог выдаць яе. У Англіі пра гэту арганізацыю нічога не ведалі, але ў Германіі яна мела велізарны паралітычны ўплыў. Урэшце яна была разгромлена і рассеяна ў асноўным намаганнямі нейкага доктара Розена, які пэўны час быў вельмі вядомы сваёй дзейнасцю ў сакрэтнай службе. Ён уступіў у гэтую арганізацыю, пранік у цэнтр і быў, як я ўжо сказаў, сродкам знішчэння бандыцкай арганізацыі. Але доктар Розен быў ужо чалавек мечаны, і яго таварышы параілі яму асцерагацца, а лепей хоць на кароткі час выехаць з Германіі. Ён выехаў у Англію, і мы атрымалі паведамленне пра яго з берлінскай паліцыі. І адразу ў першыя дні ў нас адбылася сустрэча. Ён выразна сфармуляваў свае адчуванні. Калі ўжо ўсе гэтыя справы дайшлі да кульмінацыйнага пункта і, можна сказаць, катастрафічнага завяршэння, дык пакою не будзе. «Яны дастануць мяне, сэр Генры», — сказаў ён, — «я ўпэўнены і не сумняваюся ў гэтым». Ён быў вельмі дужы, з прыгожым тварам і нізкім голасам. Толькі лёгкая гартанная інтанацыя выдавала яго нацыянальнасць. Гэта ўжо зараней вырашана, але няважна, я гатовы. Я ведаў, што рызыкую жыццём, але калі я ўзяўся за добрую справу, то лічу, што гэта разумная рызыка, і я зрабіў усё, што павінен быў зрабіць. Арганізацыя ніколі не зможа сабрацца зноў.
Але многія з яе членаў на волі і адпомсціць яны могуць, толькі загубіўшы маё жыццё. Як бачыце, я збіраю і выдаю сякія такія вельмі цікавыя матэрыялы, вынік работы на працягу ўсяго майго жыцця. Я буду рады, калі змагу выканаць сваю задачу. Ён вымавіў апошнія словы проста, са своеасаблівай высакароднасцю, якой я не мог не захапіцца. Я сказаў яму, што мы прымем усе меры перасцярогі, але ён толькі махнуў рукой на мае словы. Рана ці позна, але яны ўсё роўна знойдуць мяне. Калі прыйдзе гэты дзень, не смуткуйце, я не сумняваюся, вы зробіце ўсё, што ў вашых сілах, скончыў ён. Потым ён акрэсліў коротка свае планы на далейшае жыццё. Ён думаў наняць невялічкі катэдж у вёсцы, дзе ён змог бы жыць ціха і рабіць далей сваю работу. Урэшце ён выбраў вёску ў Самерсеце, Кінг-Нейтан, за 7 міль ад чыгуначнай станцыі, амаль некранутую цывілізацыю. Ён купіў прыгожы катэдж з рознымі выгодамі і, задаволены пастаянным прытулкам, асеў назаўсёды на новым месцы. Разам з ім у доме жылі яго пляменніца Грэта, сакратар, старая служанка з Германіі, якая служыла яму верай і праўдай каля 40 гадоў, і садоўнік, родам з Кінг-Нейтана, высокі, спрытны і здатны да работы хлапчына. 4 падазроных, ціха прагаварыў доктор Ллойд. Так, 4 падазроных, і болей тут нічога не скажаш. Ціха і спакойна ішло жыццё ў Кінг-Нейтане. Мінула 5 месяцаў, і раптам трагічнае падзенне. Доктор Розен упаў з прыступак раніцы, і знайшлі яго праз паўгадзіны. Ён быў ужо нежывы. Тады, як гэта здарылася, Гертруда была на кухні, дзверы якой былі зачынены, і таму яна нічога не чула, так яна гаворыць. Фройлен Грэта была ў садзе, садзіла тюльпаны, зноў-такі яна так гаворыць. Садоўнік Добс паведаміў, што ў гэты час ён снедаў у паветцы. Сакратар быў на прагулцы, і яшчэ раз толькі з ягоных слоў. Ніхто з іх не меў алібі, і ніхто з іх не мог пацвердзіць правільнасць слоў другога. Але адно было зразумела, што ніхто чужы не мог гэта зрабіць, бо калі б з'явіўся незнаёмы чалавек у такой маленькай вёсачцы, як Кінг-Нейтан, яго б адразу прыкмецілі. Абое дзвярэй, пярэдняй і задняй, былі зачыненыя. Кожны жылец меў свае ключы. Як бачыце, усё сыходзіцца на гэтых 4. І ў той жа час кожны адводзіў ад сябе падазрэнне. Грэта – дачка яго роднага брата. Гертруда аддана служыла яму 40 гадоў. Добс ніколі не выязджаў з Кінг-Нейтана. І Чарльз Тэмплтан – сакратар. «Так», – сказаў палкоўнік Бантры, – «як наконт яго? Па-мойму, ён падазроны чалавек. Што вы ведаеце пра яго?» Тое, што я ведаў пра яго, цалкам адводзіла падазрэнне ад яго. Ва ўсякім разе ў той час, адказаў сэр Генры сур'ёзна, бо Чарльз Тэмплтан быў маім чалавекам. «Ах, вось як!» – вымавіў заспеты знянацку палкоўнік Бантры. «Так, я хацеў, каб хто-небудзь з маіх людзей быў побач з доктарам Розеным. Разам з тым я не хацеў ніякіх размоў у вёсцы. Розену сапраўды патрэбны быў сакратар. Я прапанаваў яму на гэту пасаду Тэмплтана. Ён джентльмен, добра валодае нямецкай мовай і наогул вельмі здольны хлопец». «Ну, тады каго ж вы падазрэеце?» – спыталася азадачана місіс Бантры. Здаецца, што ніхто з іх не мог забіць чалавека. Але так толькі здаецца. Ды можна паглядзець на ўсё гэта з другога боку. Фройлен Грэта, яго пляменніца, вельмі мілая дзяўчына, але вайна паказала нам, і не раз, што брат можа пайсці супраць сястры, бацька супраць сына і гэтак далей, і што самыя ціхія дзяўчаты такое вытваралі, што не апраўдаеш ні іх характарам, ні выглядам. Тое самае можна сказаць і пра Гертруду. І хто ведае, якія яшчэ сілы дзейнічалі ў гэтым выпадку. Можа, сварка з гаспадаром, вялікая крыўда, што недаацэньвае яе верную службу. Жанчыны ў яе ўзросце бываюць вельмі злосныя. А Добс? Ці можна яго выключыць з кола падазроных толькі таму, што ён ніяк не быў звязаны з гэтай сям'ёй? Многае робяць грошы. Нейкім чынам маглі знайсці падыход і падкупіць. І яшчэ я магу з упэўненасцю дадаць, што аднекуль звонку павінна было прыйсці распараджэнне ці загад. Інакш чаму яго 5 месяцаў не чапалі?
Не, відаць, агенты абшчыны не сядзелі, склаўшы рукі, яны не былі ўпэўнены ў вераломстве Розана і адклалі пакаранне, пакуль не пераканаліся, што менавіта ён здрадзіў ім. А потым, калі не заставалася ніякіх сумненняў, яны павінны былі паслаць шпіёну, які жыў у гэтым катэджы, каротенькае пасланне забіць. Як гэта подла, дрыготкім голасам прагаварыла Джейн Хейлера. Але як прыйшло пасланне? Вось пытанне, якое я спрабаваў высветліць. Адзіная надзея вырашыць гэтую праблему. Адзін з гэтых 4 павінен быў мець сувязі з навакольным светам. Не магло быць ніякай адтэрміноўкі. Я ведаў дакладна гэта, бо як толькі прыйшоў загад, ён адразу ж быў выкананы. Гэта было адметнай асаблівасцю характэрнай чорнай руцэ. Я сам пачаў разбірацца з гэтым пытаннем, вам можа здацца нават дзіўным, але я разбіраўся са смехатворнай скрупулёзнасцю, дапытваў, хто прыходзіў раніцай у катэдж. Я нікога не выключаў. Вось тут спіс. Ён выняў з кішэні канверт і выцягнуў з яго ліст з запісамі. Мяснік прыносіў бараніну, праверыў, усё правільна. Памочнік прадаўца бакалейнага магазина прыносіў мяшочак пшанічнай мукі, 2 фунты цукру, фунт масла і фунт кавы. Таксама праверыў усё дакладна. Паштальён прыносіў 2 карэспандэнцыі, фройлен Розен, мясцовае пісьмо Гертрудзе, 3 пісьмы доктару Розану, на адным з іх замежны штамп і 2 пісьмы містеру Тэмплтону, адно таксама з замежным штампам. Сэр Генры зрабіў паўзу і выняў з канверта пачак дакументаў. Можа, вам цікава будзе самім глянуць. Розныя людзі перадалі мне іх. Яны дасталі гэтай паперы з кашоў для непатрэбных папер. Я думаю, вам не трэба гаварыць, што эксперты праверылі ў іх наяўнасць нябачнага чарніла і гэтак далей, але нічога цікавага ці вартага ўвагі не знайшлі. Усе, хто хацеў паглядзець пісьмы, стоўпіліся вакол сэра Генры. Каталогі былі ад нейкага садоўніка, згадавальніка і са славутага лонданскага футравага магазина. З 2 пасланняў, адрасаваных доктару Розану, адно было мясцовае і тычылася толькі насення для саду, другое з лонданскай фірмы, што гандлюе канцылярскімі прыладамі. Вось што гаварылася ў другім пісьме. Мой дарагі Розен толькі што вярнулася ад доктара Хельмута Шпатца. На днях бачыла Эдгара Джексона. Ён і Амос Перы некалькі дзён таму назад вярнуліся з Чынгтау. Са спакойным сумленнем магу сказаць, што я не зайздрошчу іх паездцы. Пішыце пра сябе часцей, як я ўжо і гаварыла вам раней, асцерагайцеся аднаго чалавека. Вы ведаеце, каго я маю на ўвазе, хоць і не згодны са мной. Ваша Вергіня. Карэспандэнцыя містера Тэмплтона, у якой, як вы бачыце, рахунак ад караўца і пісьма ад яго сябра з Германіі, працягваў сэр Генры, апошняе на няшчасце ён разарваў на прагулцы. Нарэшце мы маем пісьмо, якое атрымала Гертруда. Паважаны місіс Шварц, мы спадзяёмся, што вы зможаце прыйсці на сход у чацвер вечарам. Вікары спадзяецца ўбачыць вас. Усе і кожны будуць рады. Рэцэпт для кумпяка выдатны і дзякую вам за яго. Спадзяюся, што ў вас усё добра і ўбачу вас у чацвер. Застаюся верная вам Эма Грын. Доктор Ллойд злёгку усміхнуўся, місіс Бантры таксама. Я лічу, апошняе пісьмо можна адразу адкласці. Я падумаў таксама, сказаў сэр Генры, але ўсё ж я прыняў меры перасцярогі, праверыўшы, ці ёсць такая місіс Грын і ці быў царкоўны сход, ведаеце, асцярожнасць не пашкодзіць. Вось што заўсёды гаворыць наш сябра міс Марпл. Усміхаючыся, прагаварыў доктор Ллойд. Вы не спіце, міс Марпл. Што думаеце вы наконт гэтага? Даруйце мне маю дурноту, пачала міс Марпл, але мяне дзівіць, чаму слова «сумленне» ў пісьме, адрасаваным доктору Розану, напісана з вялікай літары. Місіс Бантры праверыла. Так, яно і ёсць, пацвердзіла яна. О, так, дарагая, кінула міс Марпл, я думала, вы заўважылі. У гэтым пісьме ёсць прамая перасцярога, уключыўся ў размову палкоўнік Бантры. Гэта першае, што мне кінулася ў вочы. Я заўважаю болей, чым вы думаеце. Так, прамая перасцярога, але ад каго? Што датычыць гэтага пісьма, дык тут ёсць адзін даволі цікавы пункт, сказаў сэр Генры. Згодна з Тэмплтонавым паказаннем, доктор Розен распячатаў пісьмо, калі сеў снедаць, прачытаў яго і кінуў на стол, заявіўшы, што не мае ніякага ўяўлення, хто гэты хлопец.
Але ж гэта не хлопец, вырвалася ў Джейн Хейлер. Там напісана Вяргіня. Цяжка сказаць, што тут напісана, адгукнуўся доктар Ллойд, але болей падобна на Вяргіню, толькі мне здаецца, што почырк мужчынскі. Ведаеце, гэта цікава, выказаў сваю думку палкоўнік Бантры. Ён кідае пісьмо на стол і робіць выгляд, што нічога не ведае. Хацеў паназіраць за выразам твару, але чыйго? Дзяўчыны, мужчыны ці нават кухаркі, дадала місіс Бантры. Яна магла быць у пакоі, бо прынесла снеданне, але штосьці не разумею. Вельмі дзіўна. Місіс Бантры спахмурнела, пазіраючы на пісьмо. Міс Марпл падсунулася бліжэй да яе. Міс Марпл пальцам дакранулася да ліста паперы, і яны з місіс Бантры зашапталіся пра нешта. А чаму сакратар парваў другое пісьмо? Спыталася раптам Джейн Хейлер. Гэта, здаецца, я не ведаю, гэта здаецца дзіўным. І потым, чаго ён атрымліваў пісьмы з Германіі? Хоць, канешне, ён і не падазраецца, як вы гаворыце. Але сэр Генры гэтага не гаварыў. Хуценька перабіла міс Марпл, адарваўшыся ад размовы з місіс Бантры. Ён сказаў, што падазраюцца чацвёра. Выходзіць, ён не выключае містера Тэмплтана. Я праўду кажу, сэр Генры? Так, міс Марпл, адно толькі магу сказаць, са сваёй практыкі ніколі нельга гаварыць, што хтосьці не выклікае падазрэння. Я прывёў вам дастаткова довадаў, чаму кожны з гэтых траіх можа быць вінаваты, якія б яны не прыводзілі доказы. І адначасова я стараўся не звяртаць увагі на Чарльза Тэмплтана. Але я прыйшоў да гэтага, прытрымліваючыся правіла, пра якое я раней упамінаў. Я вымушаны быў прызнаць, што ў кожнай арміі, кожным флоце і паліцыі ёсць здраднікі. І як бы нам не хацелася ў гэта не верыць, але, на жаль, гэта так. Я праверыў усю доказную аргументацыю супраць Чарльза Тэмплтана. Шмат разоў я задаваў сабе гэтыя пытанні, якія толькі што задала міс Хейлер. Чаму ён адзін у доме не змог прад'явіць пісьмо, якое атрымаў напярэдадні? Пісьмо з нямецкім штампам. Чаму ён атрымліваў пісьмы з Германіі? Апошняе пытанне даволі бяскрыўднае, і я яго яму задаў. Яго адказ быў даволі просты. Сястра яго маці выйшла замуж у Германіі. Пісьма ён атрымаў з Германіі ад кузіны. Такім чынам я даведаўся пра тое, пра што раней не ведаў. У Чарльза Тэмплтана былі сувязі з Германіяй, таму, безумоўна, ён быў уключаны ў спіс падазроных. Ён мой чалавек, хлопец, які мне заўсёды падабаўся і якому я давяраў, але звычайная справядлівасць і прыстойнасць патрабавалі, каб я унёс яго ў спіс. Але вось дзе ён, у пачатку ці ў канцы спіса, я не ведаю. Не ведаю. І, як відаць, ніколі не даведаюся. Няма пытання, як пакараць забойцу. Засталося пытанне, як мне здаецца, ў 100 разоў важнейшае. Загінула кар'ера сумленнага чалавека з-за падазрэння. Міс Марпл кашлянула і ветліва спыталася. Выходзіць, сэр Генры, калі я вас правільна разумею, дык вы падазраеце гэтага маладога Тэмплтана? У нейкім сэнсе так. Тэарэтычна ўсе чацвёры ў аднолькавым становішчы, але на самай справе не. Добс, напрыклад, па-мойму, можа падазравацца, але гэта ніяк не паўплывае на яго далейшы занятак. Нікому ў вёсцы нават у галаву не прыйдзе, што смерць старога Розена не няшчасны выпадак. Гертрудзе амаль усё роўна, якая будзе яе кар'ера потым. Што да фройлен Розен, дык магчыма ўзнікнуць калі-небудзь нейкія цяжкасці, але мне здаецца, гэта не мае для яе асаблівага значэння. Што датычыць Грэты Розен, ну, дык тут мы падыходзім да сутнасці справы. Грэта вельмі мілая дзяўчына. Чарльз Тэмплтан – відны малады чалавек, і 5 месяцаў яны былі разам, пазбаўленыя ўсякіх забаў. І непазбежнае здарылася, яны пакахалі адно аднаго, хоць і не падышлі да таго моманту, калі можна прызнацца ў гэтым. А потым здарылася катастрофа.
3 месяцы таму назад, дзень ці два па звароце да хаты да мяне прыйшла Грэта Розен. Яна прадала катэдж і вярталася ў Германію, каб давесці справы доктара Розена да канца. Яна прыйшла асабіста да мяне, хоць ведала, што я ўжо ў адстаўцы. Яна хацела бачыць мяне таму, што размова была сапраўды асабістая. Спачатку яна абыходзіла гэтую тэму, а потым усё вылажыла, што я думаю пра тое пісьмо з нямецкім штампам. Ці добрыя весткі былі ў ім? Безумоўна, яно павінна было быць добрае. Канешне, яна паверыла яго словам, але калі б яна толькі ведала. Вы разумееце? Тое самае пачуццё, жаданне паверыць. Я гаварыў з ёй шчыра і папрасіў яе таксама гаварыць са мной адкрыта. Я спытаўся, ці кахае яна Чарльза, і ён яе. «Думаю, кахае», — адказала яна. «Я ведаю, што гэта так. Мы былі шчаслівыя. Кожны дзень праходзіў радасна. Мы ведалі, мы абое ведалі. Нам не трэба было спяшацца. Увесь час быў наш. У адзін шчаслівы дзень ён скажа, што кахае мяне, і я скажу яму, што таксама кахаю яго. Ах! А цяпер усё перамянілася. Чорная бездань пралегла паміж намі. Адносіны ў нас цяпер нацягнутыя. Калі сустракаемся, мы не ведаем, што сказаць. З ім, відаць, тое самае, што і са мной. Кожны з нас гаворыць сам сабе, калі б я быў упэўнены. Вось чаму, сэр Генры, я прашу вас сказаць мне, вы можете быць упэўненыя, Чарльз Тэмплтон не забіваў вашага дзядзькі. Скажыце мне гэта, скажыце мне гэта, я прашу. Я не мог ёй гэтага сказаць. Яны, гэтыя двое, будуць усё болей аддаляцца адно ад аднаго з падазронасцю, якая як здань паміж ім, якая ўжо ніколі не знікне. Ён адкінуўся ў крэсле, шэры твар яго асунуўся, ён кіўнуў некалькі разоў галавою, і нічога болей зрабіць нельга. Ён расправіў плечы ў крэсле, і лёгкая і мудрая усмешка асвятліла яго твар. Калі міс Марпл не дапаможа нам. Міс Марпл, ведаеце, я адчуваю, што з пісьмом разабрацца можаце толькі вы. Тое самае і пра царкоўны сход. Ці не нагадвае яно што-небудзь або пра каго-небудзь? Ці не маглі б вы дапамагчы двум бездапаможным маладым людзям, якія хочуць быць шчаслівымі? У яго просьбе за вонкавай яе мудрагелістасцю хавалася сур'ёзная нотка, і ён лічыў, што ў гэтай кволай і старамоднай векавухі вялікі розум. Ён яшчэ раз глянуў на міс Марпл, і ў яго вачах мільганула нешта падобнае на надзею. Міс Марпл кашлянула і правяла рукой па карунках. «Гэта крыху нагадвае мне пра Анні Паўтні», прызналася яна. «Канешне, пісьмо зусім зразумелае, і місіс Бантры, і мне. Я маю на ўвазе не тое пісьмо пра царкоўны сход, а другое. Вы доўга жылі ў Лондоне і ніколі не былі садоўнікам, сэр Генры, таму і не змаглі заўважыць». «Чаго заўважыць?» – спытаўся зацікаўлены сэр Генры. Місіс Бантры працягнула руку і выбрала каталог. Яна разгарнула яго і пачала чытаць уголас з імпэтам. «Доктар Хельмут Шпац, чысты бэс, надзвычай прыгожая кветка, трымаецца на выключна доўгім і цвёрдым сцябле, лёгка адломваецца ў букет, які служыць для ўпрыгожвання кватэры, цудоўнай прыгажосці кветка. Эдгар Джексон, хрызантэма, кветка прыгожай формы, ярка-чырвонага колеру. Амос Перы, ярка-чырвоная кветка, вельмі упрыгожвае. Чынгтау, пышная ярка-чырвоная кветка, падобная на садовы тюльпан, доўга захоўваецца пасля зразання. Ханісты, з вялікай літары, помніце, ціха прамовіла міс Марпл. Ханісты, ружовыя белыя цені, вялікая кветка правільнай формы. Місіс Бантры паклала каталог і сказала: «Вергіні». Пачатковыя літары слоў «доктар», «Эдгар», «Амос», «Чынгтау», «ханісты» складаюць слова «смерць», растлумачыла міс Марпл. Усе гэтыя словы ёсць у пісьме. Але пісьмо прыйшло самому доктару Розену, запярэчыў сэр Генры. «Вось у гэтым і загвоздка», — адказала міс Марпл, «у гэтым і ў перасцярозе. Што б вы зрабілі з пісьмом, атрыманым ад чалавека, якога не ведаеце, і поўным імёнаў, пра якія вы не маеце аніякага ўяўлення? Канешне ж, перадасцё сакратару».
О, выходзіць, урэшце, не, рашуча запярэчыла міс Марпл, не сакратар, бо якраз з гэтага робіцца зусім зразумела, што пісьмо было не яму. Калі б пісьмо было яму, ён ніколі б не дапусціў, каб яго знайшлі. Таксама ён ніколі б не знішчыў пісьма з нямецкім штампам, якое адрасаваны яму. Ён не вінаваты, і, калі можна так сказаць, чысты, як шкло. Тады хто? Ну, гэта ўжо становіцца відавочным, такім відавочным, як нічога больш на гэтым свеце. Разам з ім за сталом снедала і яшчэ адна асоба, і яна магла зусім натуральна пры такіх абставінах узяць пісьмо ў рукі і прачытаць. Хутчэй за ўсё так яно і было. Вы помніце, што з гэтай жа поштай яна атрымала каталог садовых раслін. Грэта Розен? Паволі прамовіў сэр Генры. Тады яе візіт да мяне? Джэнтльмены ніколі не заўважаюць такіх рэчаў, гаварыла далей міс Марпл. І, баюся, яны часта думаюць, што мы, старыя жанчыны, пляткаркі, калі такім чынам заўважаем розныя рэчы. Але так яно і ёсць. На няшчасце, мужчыны і жанчыны многа ведаюць пра свой пол. Я не сумняваюся, што паміж імі існаваў бар'ер. Малады чалавек адчуў раптам незразумелую антыпатыю. Ён западозрыў інстынктыўна і не змог утаіць гэтай падазронасці. І я думаю, што маладая асоба прыйшла да вас са злосці. Безумоўна, ёй нічога не пагражала, але яна вырашыла пайсці далей і замацаваць вашы падазрэнні наконт няшчаснага Тэмплтана. Пасля яе візіту вы не былі так упэўнены ў ім, як перад візітам. Я ўпэўнены, што ў сказаных ёю словах не было нічога, пачаў сэр Генры. Джэнтльмены, спакойна сказала міс Марпл, ніколі не заўважаюць такіх рэчаў. І гэта дзяўчына, яна ўчыніла злачыннае забойства і застаецца непакаранай. О не, сэр Генры, запэўніла міс Марпл, не застанецца. Ні вы, ні я не верым у гэта. Помніце, што вы нядаўна сказалі? Не, Грэта Розен не пазбегне пакарання. Па-першае, ёй давядзецца мець справы з вельмі падазронымі асобамі, шантажыстамі, тэрарыстамі, а сувязі гэтыя да дабра не прывядуць. І канец яе будзе варты жалю. Як вы сказалі, не будзем траціць слоў на вінаватых, зоймемся невінаватымі. Містер Тэмплтан, напэўна, жэніцца з нямецкай кузінай. Тое, што ён парваў пісьмо, выглядае падазрона. Я ўжываю гэта слова не ў тым сэнсе, як мы выкарыстоўваем яго сёння. Ён быццам баяўся, што Грэта, убачыўшы пісьмо, папросіць паказаць яго. Так, мне здаецца, там быў невялікі раман. Далей у нас на чарзе Добс. Не варта марна траціць часу на яго кветкі, гэта, відаць, усё, што яму патрэбна. І нарэшце старая Гертруда, якраз яна напомніла мне пра Анні Паултні. Бедная Анні Паултні, 50 гадоў адданай службы, раптам падазронасць і недавер гаспадароў. Знікла завяшчанне міс Лэмп. Хоць служанка не была вінавата, але нічога не магла даказаць. У небаракі не вытрымала сэрца. Ужо потым, як яна памерла, паперу знайшлі ў патайной шуфлядцы з чайнай скрынкі, куды старая міс Лэмп сама яе паклала. Але для няшчаснай Анні ўжо было позна. Вось чаму я так непакоюся за гэтую старую немку. Ведаеце, калі людзі стареюць, ад незаслужанай крыўды яны робяцца злоснымі. Я больш перажываю за яе, чым за містера Тэмплтана, які яшчэ малады, прыгожы, да якога заляцаюцца жанчыны. Вы напішыце ёй, сэр Генры, і абавязкова скажыце, што ўсе падазрэнні зняты, і яна ні ў чым не вінаватая. Яе дарагі стары гаспадар памёр, і яна, канешне, думае, адчувае, што яе таксама падазраюць. Ах, думаць пра гэта нясцерпна і балюча. Я напішу, міс Марпл, сказаў сэр Генры. Ён зацікаўлена паглядзеў на яе. Ведаеце, я, відаць, ніколі не да канца не зразумею вас. Ваш пункт погляду заўсёды адрозніваецца ад майго. Баюся, што мае погляды вельмі абмежаваныя, сціпла адказала міс Марпл, бо я амаль нікуды не выязджала з Сент-Мары-Мід. І ўсё-такі вы вырашылі, калі можна так сказаць, задачу міжнароднага маштабу, аб'явіў сэр Генры, і толькі дзякуючы вам мы змаглі выявіць злачынцу. Міс Марпл пачырванела.
У свой час я атрымала добрае выхаванне. У нас з сястрой была гувернантка з Германіі, фройлен. Вельмі сентыментальны, нават залішні чулівы чалавек. Яна навучыла нас мове кветак. Забыты ў наш час, але вельмі цікавы занятак. Жоўты тюльпан, напрыклад, азначае безнадзейнае каханне. У той час, як кітайская астра азначае «я паміраю ад рэўнасці каля вашых ног». Пісьмо было падпісана Вяргіня, якое я чамусьці ўявіла як Дахлія ў Германіі. І тады, канешне, ўсё стала зразумела. Я хачу ўспомніць, што значыць Вяргіня, але, на жаль, памяць падводзіць не тыя ўжо гады. Ва ўсякім разе яна не азначае смерць. Не, сапраўды, проста жах. Бываюць жа на свеце сумныя здарэнні. Так, уздыхнула місіс Бантры. На шчасце, ёсць на свеце кветкі і ёсць сябры. Вы заўважылі, яна ставіць нас на апошняе месца, буркнуў доктар Ллойд. Кожны вечар у тэатры нейкі мужчына пасылае мне пурпуровыя архідэі. Загадкавай усмешкай на твары паведаміла Джейн. Я чакаю вашай прыхільнасці. Вось што гэта азначае, весела адказала міс Марпл. Сэр Генры неяк дзіўна кашлянуў і адвярнуўся. Раптам міс Марпл усклікнула: я ўспомніла, Вяргіні азначаюць вераломства і падман. Дзіўна, сказаў сэр Генры і ўздыхнуў.